У Беларусі і Татарстана падстаў для двухбаковых кантактаў хапае. Менавіта рэгіянальнае супрацоўніцтва тое, што ў аснове сумеснай работы з замежнымі партнёрамі. На сустрэчы брэсцкае кіраўніцтва разам з дэлегацыяй Пестрычынскага муніцыпальнага раёна Татарстана абмеркавалі 3 напрамкі ўзаемадзеяння: знешнеэканамічную дзейнасць, вопыт правядзення маладзёжных праектаў і патрыятычнае выхаванне. Акцэнт зроблены на супрацоўніцтве ў рэалізацыі рэканструкцыі 22 чэрвеня. Подобный патриотичный проект у минулым годзе был реализован и у Татарстане. Там 150 участников, но тем не менее она также похожа, также интересна, также зрелищна и чувствуется атмосфера того времени. Со стороны города Бреста также будет подготовлена группа ребят, которые направятся туда для участия на территории Республики Татарстан именно в патриотической реконструкции 22 июня. Поэтому работа в данном направлении будет продолжена. Планируем мы на День города Бреста в июле месяце подписание ряда соглашений между учебными заведениями, а также общественными организациями, касающихся именно молодежной политики. У Татарстане распрацавалі фестываль военных гульняў «Эльбэдэн». Ён прайшоў таксама 22 чэрвеня на радзіме легендарнага абаронцы Брэсцкай крэпасці, героя Савецкага Саюза Петра Гаўрылава у сяле Альведзіно Пестрычынскага раёна. Таму зразумела, што да Брэста у арганізатараў фэста асаблівы інтарэс. Мы сделали реконструкцию, 2 реконструкции событий начала войны. Это форсирование реки Западный Буг. В нашем случае это река Мёша, которая имеет, вчера мы посмотрели, практически даже скорость течения одинаковая, ширина, в общем, внешне очень похожа. Итак, форсирование реки Западный Буг и нападение. И вторая большая реконструкция дневная – это битва за Брестскую крепость. И, конечно, нам бы интересно выстроить взаимодействие с реконструкторами Республики Беларусь с целью дальнейшего их участия в наших фестивалях. Эканамічнае партнёрства, узаемапаразуменне, агульныя гісторыі і погляды – тое, што звязвае сёння Беларусь і Татарстан. Брэст і Пестрычынскі муніцыпальны раён актыўна ўключаюцца ў развіццё стасункаў на міжрэгіянальным узроўні. Падчас сустрэчы вырашана ўзаемадзейнічаць і ў маладзёжнай палітыцы. У Дзень горада ў Брэсце бакі плануюць падпісаць шэраг пагадненняў паміж вучэбнымі установамі і грамадскімі арганізацыямі. Анастасія Цыкун, Кацярына Страха, Юрый Плінда, телерадиокомпания «Брест».